Штурм быў адбіты на чале з княгіняй, якая была у панцыры рыцарскім. На той час ужо была цяжарная. Калі было папярэдняе, это татарскае нашэсце, яны Слуцк не ўзялі, але прынеслі з сабой халеру. Ён пасватаўся да Анастасіі, атрымаў адмову і двойчы нават трымаў у аблозе. Слуцак был зняты этот фильм, Анастасия Слуцкая, вот там Зеленковская. Фильм нават был дубляваны на белорусскую мову, правда, по-моему, он так и не вышел по-белоруску на экраны. И наступная наша героиня, это Анастасия Слуцкая. Ну, так само не засталося таких аутентичных выяв, але вот тут мы бачим помнік, цяпер ёй у Сергея Аганова, скульптора у Слуцку, у 21 стагоддзі ўжо збудаваны. Значыць, Анастасія Слуцкая, ну таксама яе імя гавораць пра паходжанне, становішча за мужам Слуцкая, а паходзіла яна з мсціслаўскіх князёў з роду Гедымінавічаў і стала яна жонкою слуцкага князя Семёна Алелькавіча. Часам не толькі Эмілію Плятар называюць, гераіню паўстання 1831 года беларускай Жанны д'Арк, але вот і Анастасію Слуцкую некаторыя гісторыкі, літаратары называюць так. Вот. Яна узначаліла, калі муж быў в ад'ездзе, абарону Слуцка ад татараў, ад хана Бесігірэя. Вот. І штурм быў адбіты. Татары нечакана ўбачылі, што слуцякі пайшлі на вылаз на чале з княгіняй, якая была у панцыры рыцарскім. Вот. На кані вела іх за сабой, і яна ў той час ужо была цяжарная. Праз татары паказалі спіны тады, уцеклі, але вот не маглі з гэтым згадзіцца, і там літаральна праз год ці праз два зноў Бесігірэй прыйшоў пад сцены Слуцка і зноў не смог здабыць перамогу. І праз год яшчэ раз у 1506 годзе зноў з'явіліся ягоныя аддзелы пад Слуцкам. Момант быў такі спрыяльны нібыта для татараў, таму што князь Семён на той час памёр, бо калі было папярэдняе, это татарскае нашэсце, яны прынеслі, Слуцк не ўзялі, але прынеслі з сабой халеру, вот ад якой Семён памёр. Анастасія была ўжо ўдавой, але зноў узначаліла абарону горада, і ён быў горад як зачараваны, зноў татары горад дзядзінец этой папалілі, замак не ўзялі, а потым адбылася славутая бітва пад Клецкам 5 жніўня 1506 года, калі падышоў са сваімі рыцарамі Михайло Глінскі, ну і вот разбіў татараў тады, вызваліў 40 000 палонных жанчын і дзяцей нашых. І паводле легенды яму вот вызваленыя паланянкі вялікі вінок звілі з гэтых лугавых кветак. Так у маёй кнізе айчына мастак вот намаляваў Михайлу Глінскага пераможцу у той бітве. Паводле не толькі легендарных звестак, але летапісных, ну нібыта ці то ўзнікла сапраўды нейкае пачуццё паміж Анастасіяй і Михайлом, ці то Михайло просто як бы вот паквапіўся на гэтыя вялікія ўладанні, на Слуцкае і Капыльскае княства, але ён пасватаўся да Анастасіі, атрымаў адмову і двойчы нават трымаў у аблозе. Слуцак. Вось. Ну і некалькі слоў пра дзяцей Анастасіі. Вось Юрый, ён ужо сын ужо ў 1506 годзе пасля той бітвы пад Клецкам ужо ўзначальваў
слуцкае войска ў пераследзе татараў, іх да самага нібыта Жытоміра гнаў ён, а дачка Александра стала жонкою славутага гетмана, найвышэйшага гетмана Канстанціна Івановича Астроўскага, вось пераможцы расейцаў пад, ну, маскоўцаў пад Оршай. Можна дадаць, што Анастасія Слуцкая, ну, натхніла не толькі скульптара Сергея Аганова, але і натхніла беларускіх кінематаграфістаў у свой час. Вось быў зняты гэты фільм, Анастасія Слуцкая, вот там Зеленковская, наша славутая акторка Купалаўская знялася ў галоўнай ролі. Фільм нават быў дубляваны на беларускую мову, правда, по-моему, ён так і не выйшаў по-беларуску на экраны. Ну, а это вот, як бы дзякуючы Светлане Зеленковскай, быў такі створаны цікавы вобраз, і фільм заваяваў некалькі прызоў на міжнародных фестывалях. Ну, цяпер наша чарговая гераіня сённяшняя, іх у нас